Добрый дзень. Сёння мы размаўляем са старшынём руху за свабоду пра актуальныя падзеі Беларусі. Літаральна нядаўна, 23 верасня, у сераду адбылася інаўгурацыя. Вельмі незвычайным фармаце прайшла эта інаўгурацыя. Спадар Герач, што вы пра гэта думаеце? Ну, як бы там ни было, я лічу, што гэта вельмі пазітыўны сігнал і беларусам, і ўсяму свету. А очень пазітыў. Тым, што нарэшце і сам Лукашенко, і яго бліжэйшае атачэнне, чыноўнікі і сілавікі прызналі, што яны знаходзяцца ў меншасці. Бо немагчыма для чалавека, прэзідэнта, які сцвярджае, што яшчэ 1,5 месяца таму ён выйграў выбарчую кампанію з лікам 80% галасоў у сваю падтрымку, таемна рыхтаваць інаўгурацыю. Па ўсім свеце нашыя суседзі, там, не будзем браць злучаныя Штаты Амерыкі, дзе ввогуле там гэта цэлае шоу і сотні тысячаў людзей на вуліцах вітаюць абраных прэзідэнтаў. Нават калі яны взялі не 80%, а там 52-53. Тым не менш, гэта прызнанне рэальнай перамогі і сапраўдных выбараў. У нас тое, што адбывалася, інакш як нейкую таемную варавскую сходку не нагадвала. Бо там сабраліся людзі, якія насамрэч скралі. Скралі ў беларусаў выбары, скралі будучыню. І ось так вот таемна на сваёй этой сходкі яны дзялілі скрадзенае. Менавіта таму ніхто не ведаў, які дзень адбудзецца інаўгурацыя. Ніхто не ведаў нават, хто будзе запрошаны. Не было трансляцыі на дзяржаўных тэлеканалаў, як то патрабуе закон. Людзі, якія там непасрэдна прысутнічалі на месцы, пасля гавораць у інтэрв'ю, што да апошняга не былі перакананы, куды іх запрашаюць. На нейкае мерапрыемства з удзелам прэзідэнта, а тут на табе уступае в пасаду. Ну і вось вяртаючись да тэзы, што это вельмі пазітыўны сігнал, бо для беларусаў і так все зразумела. Она толькі пацвердзіла нават тых, хто можа сумняваўся, што можа там штосьці Лукашенко якія працэнты атрымаў. Такія паводзіны пацвердзілі высновы, што чалавек просто скраў выбары. Для заходняга свету это таксама прычына надалей не прызнаваць гэтага чалавека прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь. Но самае галоўнае, это пазітыўны сігнал для бліжэйшага атачэння Александра Лукашэнкі. То есть, можа быць, не тое слово пазітыўны, но вельмі такі дакладны сігнал, што яны зараз на баку чалавека, які не з'яўляецца прэзідэнтам. Ён у меншасці, ён прайграў апошнія выбары. Гэта будзе весці далей да расшатвання сістэмы. Але ж пэўную мэту пераследавалі ўлады, да? Вот, калі праводзілі інаўгурацыю, што яны хацелі дасягнуць? Напэўна, хацелі фармальна замацаваць это юрыдычны, да, статус, што Лукашенко все-таки ўлада быў, так? Але у іх это, магчыма, не атрымалася, да, у належным ступені. Ну, закон патрабуе, каб была праведзена інаўгурацыя, таму яны пайшлі на гэты крок, каб фармальна паставіць галачку. Але маглі бы, в прынцыпе, гэта і не рабіць, бо у нас законы ўжо даўно не працуюць, а апошнія 1,5-2 месяцы, дык ввогуле тут казаць пра выкананне законаў з боку людзей, якія абавязаны гэта рабіць, а больш за тое сачыць за выкананнем законаў, як там пракуратура, не даводзіцца. Ніводнай крымінальнай справы па факту збіцця і катаванняў дэманстрантаў, затое пагрозы бацькам, якія выводзяць людзей на мірныя акцыі. Затое спробы крымінальнага пераследу людзей, якія таксама выйшлі пратэставаць, прычым абсалютна падкрэслена мірна. І размовы Лукашэнкі на сустрэчы з пракурорамі, што зараз не да законаў, ну, в нормальнай краіне просто этого чалавека бы апранулі кайданкі і павялі бы ў турму. Бо хто ты такі, каб казаць, знаходзячыся займаючы незаконна вышэйшую пасаду, што ввогуле закон Беларусі працаваць не будзе. Дарэчы, вось, калі пераходзіць да пратэстаў, які іх лёс, якая будучыня вот гэтых мірных пратэстаў, наколькі яны могуць паўплываць вот на гэту сістэму, бо мы бачым, што пратэсты адбываюцца ўжо уже другі месяц хутка, і как бы вот вынікаў таких вот, каб было бачна, што сістэма это руйнуецца, разбураецца, мы не бачым вот на сённяшні дзень, і наколькі яны доўга могуць працягвацца і ці могуць яны даць эфект вот этой мірнай пратэсты ў сённяшнім фармаце. Сістэма выбудоўвалась 26 гадоў. Паслядоўна вынішчалася все, што магло супрацьстаяць Лукашэнку. Згадаем 90-е, гэта і рэферэндумы па канстытуцыі, гэта
дзяржаўныя СМІ з белымі плямамі, пераслед законна абраных на той момант дэпутатаў парламента 13-го склікання, іх збіццё 12-го склікання пасля 13-й, просто распуск, там, ну, все, што заўгодна рабілася, узмацненне сілавога апарату, заканадаўчае абмежаванне. 26 гадоў накаплівала патэнцыял сістэма, і натуральна, што яна не можа разваліцца за 26 дзён. Можа, пройдзе трошкі больш часу, але падмурак ужо закладзены. Бо, па-першае, першы і самы галоўны фактар. Людзі ў Беларусі не здаюцца. Яны не хочуць па-старому. То есть, от, две такія тэзы для рэвалюцыі, калі нізы не хочуць па-старому, а верхі не могуць па-новаму. Ну, ось такая сітуацыя зараз рэвалюцыйная абсалютна ёсць і ў Беларусі. Людзі не вернуцца ў той прыгнечаны, падняволены стан, у якім іх трымаў Лукашенко 26 гадоў. Магчыма, нехта не заважаў, што ён знаходзіцца ў такім стане і лічыў, што стабільнасць, там нейкі мінімальны, але там рэгулярны заробак, нейкі набор ежы ў краме, адсутнасць іншых магчымасцей, это все добра, можна жыць. Зараз людзі сказалі, што не, без свабоды, без правоў чалавека, таких падставовых рэчаў жыць немагчыма, бо кілбаса яна не замяняе чалавеку каштоўнасць. Гэта не адбудзецца. Другі фактар гэта эканоміка. Няма падстаў меркаваць, што ў Беларусі знойдуцца нейкія ўнутраныя рэзервы, каб выцягнуць эканоміку з крызісу, куды яна стабільна заходзіла ўсе апошнія годы, але зараз гэты працэс вельмі сур'ёзна паскорыўся. Знешнія крэдыты не дапамогуць, тым больш іх не будзе. Ад заходняга свету Лукашенко ніхто не будзе падтрымліваць. Расія дала свае, паабяцала, нават не дала 1,5 мільярда, але хутчэй на рэфінансаванне папярэдніх даўгоў. То есть это все стабільна працуе на знішчэнне сістэмы. Яна безумоўна будзе расшатвацца і за кошт унутраных гэтых маральнага выбару, тым ліку для чыноўнікаў, для часткі сілавікоў, якіх яшчэ засталося сумлення, і будзе все часцей і часцей паўставаць пытанне, а на чым ты баку? На баку злачынцаў, якія захапілі ўладу, ці ўсё ж такі на баку грамадзян народа Беларусі? Эканамічны фактар, пратэсты і расшатванне сістэмы знутры, гэта ўсё спрацуе на тое, што Лукашенко сыдзе і сыдзе ў дастаткова хуткім часе. Ну так, але ёсць такая небяспека, пэўнае апасенне, што калі пратэсты зацягнуцца, это будзе, ну, вельмі вялікі удар ўсё ж такі па эканомікі Беларусі, і ў першую чаргу пацерпяць, канешне, не чыноўнікі ці сілавікі, а вось слаба абароненыя людзі, тое, што робіць Лукашенко, натуральна вядзе да ўдару па эканоміцы, бо немагчыма замяніць спецыялістаў у Нацбанку амапаўцамі з дубінкай. То есть камандаваць эканоміку ў ручном рэжыме, паказваючы дубінку, немагчыма. Так яно не працуе. Тое ж самае IT-сфера, фактычна першая, якая адрэагавала на тое безуладдзе і правое бязмежжа, якое адбываецца ў Беларусі. Яна прыносіла даволі заўважны стабільны даход у дзяржаўны бюджэт. Зараз гэта проста на мяжы разбурэння. Адбываюцца рэлакацыі, лепшыя спецыялісты з'едуць, нічога тут не будзе ад іх. Тое ж самае і па дзяржаўных прадпрыемствах. Яны збольшага і так былі датуемыя, і нейкім чынам атрымалася утрымаць шырокія масы працоўных ад выхада на вуліцы, бо іх паставілі перад выбарам. Гэта маленькі, но гарантаваны заробак, альбо ўвогуле нічога. Так вось это нічога, но так ці інакш ужо прыходзіць. І грошаў на сілавікоў проста не будзе хапаць, таму што не застанецца тых, хто будзе прадукаваць гэтыя грошы. І в першую чаргу, канешне, скароцяць выдаткі на такія бюджэтныя сферы, як адукацыя, медыцына. Вось тут прывітанне якраз такі настаўнікам, якіх выкарысталі дзеля фальсіфікавання выбараў, яны першыя гэта адчуюць. Пасля паляцяць заробкі на іншых дзяржаўных прадпрыемствах, якія датуюцца з бюджэта, но паступленняў не будзе бюджэт, таму не будзе хапаць грошай на сілавікоў. А вот як ты думаешь, что якая твоя роль у тым, ну вот каб наблизить сапраўды вот этой ператварэння сістэмы вот у эканамічных пратэстах, у таких італьянскіх страйках на заводах, і вот як наколькі эфектыўны заклікі ввогуле к страйкам, і наколькі яны маглі паскорыць гэтыя працэсы і можа зрабіць менш балезненнымі працэсы трансфармацыі, якія расцягнутыя ў часе будуць?
Так, для режиму это дастаткова адчувальна, таму першыя свае сілы, калі ачомкаліся яны ад таго, што нарабілі вось тыя зверствы пасля 9-11 жніўня, яны кінулі на прыдушэнне страйкаў, бо для іх зразумела, што калапс сістэма адбыўся бы дастаткова хутка, калі б прамысловыя гіганты сталі, але застаецца магчымасць для італійскіх страйкаў, гэта наўпроставае выкананне іх службовых інструкцыяў, гэта дзеянне па законе, якое тым не менш будзе наносіць урон існуючай сістэме, бо сістэма пабудавана не па законе. Збольшага гэта адбываецца сабатаж. Ёсць купа людзей пры ўладзе, якія лічаць, што яны кіруюць краінай, але насамрэч гэта не так, бо іх грамадства не ўспрымае, няма ўнутранай легітымнасці. Таму выкананне вось гэтых загадаў, нейкіх распараджэнняў, оно будзе проста байкатавацца і сабатавацца. Тым ліку і в сферы эканоміцы. Тут адзін вельмі важны фактар, на які трэба загострыць увагу, гэта тое, што краіны дэмакратычнага свету, перадусім еўрапейскага звязу, яны зараз думаюць і ўжо робяць пэўныя захады, каб сфармаваць пакет дапамогі для эканомікі Беларусі на пераходны перыяд. Пасля таго, як сыдзе Лукашенко, калі адбудуцца дэмакратычнае ператварэнне, сапраўдныя дэмакратычныя выбары, гэтая дапамога будзе як ніколі патрэбна. Таму што без яе выцягнуць з той багны, куды загнаў Лукашенко нашу эканоміку, будзе вельмі складана. Это такі своеасаблівы план Маршала, які Злучаныя Штаты Амерыкі рэалізавалі ў дачыненні да краінаў Заходняй Еўропы пасля Другой сусветнай вайны. І зараз мы знаходзімся ў аналагічнай сітуацыі. Калі узурпатар проста руйнуе нашу краіну, але рана ці позна гэтыя чорныя сілы будуць зрынутыя, спатрэбіцца дапамога, каб Беларусі нарэшце самі людзі маглі аднесці адказнасць за свой стан дабрабыту, каб маглі працаваць і зарабляць. І я перакананы, што здольнасцяў у нас тут хопіць, і мы з дапамогай зробім это дастаткова хуткім часе. А як ты оценишь вот эти приватные такие стихийные инициативы не платить, допустим, за коммуналку, не платить податки, вовремя припинить платы в бюджет? И наколькі это перспективно, наколькі это эффективно? Ёсць насамрэч такія заклікі, і тут кожны грамадзянін сам выбірае, наколькі ён можа рэалізоўваць самастойна свой удзел у падобным. В прынцыпе, калі няма якасных паслугаў, напэўна, не павінна быць аплаты. Калі камунальнікі занятыя тым, што яны лазяць па дамах і здзіраюць сімволіку, а зачастую яны проста крадуць прыватную ўласнасць, маёмасць у грамадзян, падагнаўшы эту вежу з балкона, садраўшы, тут сотні відэо ёсць гэтых кадраў. Замест таго, каб рамантаваць, святло ў пад'ездзе, прыдамавыя тэрыторыі, тыя ж самыя лавачкі, якія людзі пафарбуюць у прыгожыя колеры, а камунальнікі іх нечым брудна-чырвона-зелёным пасля замалёваюць. Ось туды ідуць грошы, якія грамадзяне плацяць з уласнай кішэні на ўтрыманне гэтых всех службаў. Навошта тады плаціць? Лагічнае пытанне. Таму я думаю, што эфект ад этого можа быць, і зноў кожны сам павінен для сябе прыняць рашэнне, наколькі далёка ён можа в этом зайсці. Можем такое яшчэ незапланаванае пытанне абмеркаваць. Што ты думаеш наконт таго, што зараз пачалі актыўна затрымліваць журналістаў, тых жа, которые выконваюць свае абавязкі, і інкрымінаваць ім артыкул 23-34 і здаваць, мала таго, даюць суткі, ўжо адседзелі Владзік Грыдзін і Александр Васюковіч суткі. На Крэсціна ўчора затрымалі яшчэ 3 журналістаў і таксама далі суткі. Вось гэта такі беспрэцэдэнтны ціск на прадстаўнікоў СМІ. Як з гэтым змагацца і што гэта ўвогуле? Змаганне з журналістамі гэта як спроба пляваць у люстэрка, калі выява не падабаецца. Перакошаная злобай твар рэжыму, ён адлюстроўваецца беларускімі незалежнымі СМІ. І можа лепш нешта зрабіць з гэтым тварам, а не з люстэркам. Таму это занятак абсалютна бесперспектыўны, бо на сёння ёсць велізарная колькасць
незалежных каналаў, абароненых каналаў данесення інфармацыі, той же самы Telegram, які навыдатна спрацаваў у перыяд блакавання інтэрнэта ў першыя дні пасля выбарчай кампаніі, і журналістыка сыдзе туды. Роля каналаў, якія не падкантрольныя, не падцэнзурныя, она ўзмацніцца. То есть гэта таксама пэўны удар і па канцэпцыі нацыянальнай інфармацыйнай бяспекі, якая прадугледжвала існаванне ўсё ж такі збалансаванага спектра розных меркаванняў, бо на гэтае поле, легальнае поле легальных СМІ, калі зачысцяць незалежныя, прыйдуць пракрэмлёўскія, якія будуць дыктаваць уласную інфармацыйную павестку, і гэта будзе абсалютна не на карысць рэжыму. То есть нават в сярэднетэрміновай перспектыве ён адчуе это як чарговы такі сяброўскі удар у двухкосці з боку Крамля пад дых. Таму, калі мазгоў няма, канечне, яны робяць то, што робяць. Дзякуй, спадар Герась. На гэтым мы заканчиваем сённяшнюю трансляцыю. Вялікі дзякуй за ўвагу. З намі быў старшыня руху за свабоду Юрась Губарэвіч, і Артём Лям, вядучы. До новых сустрэчаў. Так.